Працягваем выпуск. Знайсці працу хутка. У Гомелі сёння прайшоў міні-кірмаш вакансій. На сустрэчы расказалі аб вакантных месцах і умовах працы. З суіскальнікамі і прадстаўнікамі прадпрыемстваў пагутарыла Марына Джалая. Мінікірмашы вакансій управлення па працы, занятасці і сацыяльнай абароне гомельскага гарвыканкама праводзяць не радзей, чым раз у квартал. У апошні раз суіскальнікаў збіралі ў студзені. Тады прыйшло некалькі сотняў чалавек. У выніку каля 100 гараджан неўзабаве прыступілі да сваіх абавязкаў на новых працоўных месцах. На гэты раз цікавасць да кірмашу вакансій праявіла каля 500 чалавек. На сустрэчу з імі прыйшлі прадстаўнікі 8 гомельскіх прадпрыемстваў. У іх ліку Локан, Еўрагандаль, Гомельскі аб'яднаны будаўнічы трэст. Вакансіі прапаноўвалі як выключна мужчынскія альбо жаночыя, так і агульныя для ўсіх. Многія пасады не патрабавалі адпаведнай кваліфікацыі. Вучыцца можна адразу на вытворчасці. Сярэдняя заработная плата вагалася ад 450 рублёў да 2000. Так Гомсельмаш прапанаваў звыш 40 вакансій. Некаторыя вельмі рэдкія. У цэлым жа холдынг, на якім працуе больш як 14 000 чалавек, на цякучку кадраў не скардзіцца. Острай нехваткі рабочых кадраў мы не іспытываем. Нам необходимо только те профессии острый-дефицитные, которые не готовят в настоящее время учебное заведение города Гомеля и Гомельской области. К таким профессиям мы относим это термист, кузнечно-штамповщик, протяжщик, наладчик хладоштампового оборудования, наладчик кузнечно-прессового оборудования. Те специальности, которые нам необходимы, они штучно. 1-2 человека есть вакансии, мы заполняем их вот за счет, и с надеждой пришли заполнить за счет сегодняшней встречи с безработными. И, а также мы набираем небольшое количество рабочих кадров, повторяю, рабочих кадров, которые на базе нашего учебного центра будут обучаться без соответствующей квалификации. Мы им сами присваиваем эту квалификацию. На міні-кірмаш вакансіі прыйшло больш мужчын, чым жанчын. Вельмі маладых было няшмат. У асноўным суіскальнікі сталага ўзросту – ад 45 до 50 гадоў. Многія ў якасці беспрацоўных зарегістраваліся літаральна на днях. А некаторыя прайшлі тут перанавучанні і шукаюць працу па новай спецыяльнасці. Отучился здесь на бирже труда, дали удостоверение, третий разряд присвоили, слесаря-сантехника. Сейчас подыскиваю работу. Подходил Гомель-Древ, так как я станочник деревообрабатывающих станков. Ответ позитивный, подъезжайте, пойдете, посмотрите по производству, покажете работу, тем более удостоверение есть. Зарплата стабильная, пообещали 500 рублей, и не менее. А там зависит уже сдельно-премиально. Также подходил к Евроторгу на грузчика, на всякий случай. Тоже пообещали, что возьмут. Здоровье нормальное, позволяет работать, позволяет. Подходите, вопрос решаем. То есть ответ позитивный. С пачатку года управлення па працы, занятасці і сацыяльнай абароне гомельскага гарвыканкама працаўладкавала звыш 500 чалавек. Марына Джала, Ігар Марышынка, тэлерадыёкампанія «Гомель».